Привітання, дороженькі. Ну ось пройшов криху більше, ніж тиждень, як я гуляв по Ганцевичах і глядів, як наші люди реагують на коронавірус. І ось вирішив я знову поглядіти. Тим більше видалось так, що була субота, це у нас ринковий день, коли до нас приїжджають і іншогородні, не тільки наші. І саме людне фактично місце в цей день, яке у нас буває. Плюс криху пройшовся по городу. І так, до вашої уваги. О, можеш помахати. Це мій сябр Льоха. Кажуть, пішов далі. Його ролет. Так, от так. Це алея ролетів перед ринком. Ну, криху тут, бачите, є хто гандлює. І криху ходять люди. Ну, субота. О, это секонд-хенд. Ой, зараз поверну направо и пройдусь. Это все приезжие. И они у нас бывают только в субботу, коммерсанты. У будні дні їх ніколи, звичайно, тут нікого нема. Як бачите, не так, щоб густо, але народ криху є. Прикольно, коли маска висить на бороде. Народ ходит довольно плотно, стоять, знову на бороде. О, перший его женщина разумна в масці, его коммерсантка, походу, все-таки себе береже, малайчина. Ну, ось человек у масці. Зато сколько без масок. Все-таки в таким месте их бы не пошкодило обрануть. Ой, ще у масці, походу, комерсант. Ой, ще. Ну, в принципі, криху є, хоча не багато. О, бачу ще жінчину в масці. Де все-таки на ринку вони потрібні. Хоча, щиро кажучи, я сам ходив без маски. Старався, правда, до людей не вельми близько підходити. Лечу, що так не страшно. Ось це вже уваход на саму територію ринка. Тут при уваході так само те, хто приїжджає тільки на вихідні і відкривають ролети. Куча помників на могилки. Этого у нас чому-то вельми багато пропановують. О, женщины в масках. А вон без масок сколько. Вон коммерсантка в маске. Это был справа знову секонд-хенд. Ось бачите, тут народу вже доволі шмат. Хотя, конечно, бывает, я скажу, что это не вельми богато, бывает в разы больше по субботах. Але тут ніхто не задумывается про то, що може прийти якийсь вірус. Ну от дівчина некая в масці. Розумниця, в принципі, треба признати. Комерсантка. А от кучка без масок.
Ось яшчэ. Одним словом, хто-ніхто трапляецца. Цікава, ці паздымаюць тыя людзі маскі, калі выйдуць туды, дзе няма народу. Там, дзе сэнсу ў іх няма. Ось это развалом у нас цукерки приезжие коммерсанты продают. А тут слева торгуют некоторые коммерсанты и бабки. Это снова же приезжие. Ось специи продают. Звычайно тут пенсионеры и те, кто выращивает на своих участках, там по навесах продают. Снова же приезжие, это все приезжие. Их у будние дни и в неделю не бывает тут. Абсолютно. Вот цацки. И ось выходим с рынка. Это снова же наша центральная. О, это ЗАГС. И это наша центральная Кастрычніцкая вулица. Ну, какая-то вот такая. Ось огорожа рынка. Это ось наш костёл был. Это ходники от рынку центральная вулица Кастрычніцкая. Ось бачите, без маски бабка. Хотя я найдя одна, ей навошта. Тут все без масок. Хотя, щиро кажучи, я не лічу, що тут це потрібно. Знов костьол. До речі, тут здимка криху замедленная. О. А тут чоловік іде один у масці. А який сенс, коли нікого побач? Ось разу. Гэта чарга у банкамат за наяўнымі грашыма. Тут, бачце, людзі крыху дыстанцыю трымаюць. Хаця не ўсе. Злева кинотеатр, справа рэстаран. Это дорожка. Як бачыце, гэта зноў жа наш кинотеатр. Побач фонтан и помнік. Нехта ідзе ў масках, нехта ідзе без масок. Без масок больше. Ну что, як бачыце, амаль нічога не змянілось. Ніякай толком сацыяльнай дыстанцыі, акрамя некаторых месцаў. Таму, як я бачу, пакуль нас смажаны певень не клюне некуды, мабыць, толку не будзе. Плюс, я, да рэчы, скажу, я супраць жорсткага карантыну, але я за абмежаванне всех, якія толькі могуць быць масавых мерапрыемстваў, уключаючы той самы парад 9 траўня, уключаючы розныя футбольныя матчы, хакейныя. І такія штукі, як рынкі, по-моему, таксама іх трэба было б зараз абмежаваць. Як это непрыемна многім будзе не гучаць. Таму што калі людзі скучаныя ў толпе, то вірус будзе перадавацца вельмі хутка. А калі б людзі трымалі дыстанцыю, ну тады чаму не, хай працуюць. Там менш заразіцца шансаў, чым, напрыклад, у якой-небудзь вялікай краме. Плюс еще, поразмаўляўшы з некаторымі прадпрымальнікамі, на жаль, на камеру яны пабаяліся гаварыць, ну, у нас є такая тэндэнцыя ў беларусаў. Некаторыя сталі працаваць нашмат радзей, напрыклад, толькі па выходных. Якраз з тых пазіцый, што трэба як-то крыху падстрахавацца. Хаця это таксама слабенькая, як па мне, пазіцыя. Яшчэ є такая штука, чаго я бачу. Вельмі
вялікі недахоп інфармацыі аб тым, што, як, дзе, колькі захварэўшых, так крупныя самыя дадзеныя агульнымі на ўсю краіну гавораць. А па асобным рэгіёнам стараюцца хаваць. Напрыклад, доўга хавалі то, што адбылося ў Лунінцы в Еўраопце. Так што трэба гэта як-то выпраўляць, таму што недахоп інфармацыі, ён не супакойвае людзей. Ён, наадварот, людзей дратуе і заставляе прыдумваць сваё. А прыдумаць людзі, ох, могуць вагон і маленькую тележку. Спадабалася відэо? Стаў падабайку, пішы камент. Каменты – это вельмі важна. Мне вельмі падабаюцца каменты. Глядзі мае мінулыя відэа. Дарэчы, гэта відэа таксама можаш расшарваць дзе заўгодна. Береш, капіруеш спасылку на яго і ставіш там, аднакласнікі, УКонтакце, хто дзе толькі можа. Ну і калі ўжо зусім мои ролики падабаюцца, подписывайся на канал. До побачення, дороженькі.